Прывітанне, сябры. Лічу патрэбным да вас давесці сведзенне пра то, што была журналістка Белсату Алёна Дубовік просіць дапамогі на судовыя издержкі. У яе такі выпадак адбыўся, што арендадателі кватэры, на якой яна жыла з дзіцямі, засудзілі яе на $7,000, нібыта яна там сапсавала ім новы ремонт. Зараз Алёна хоча праз судовыя баталіі дабіцца справядлівасці. Вось, пра гэта вы можете пачытаць на сайце Байсола. Зараз амаль 2500 насабрана. Я учора €100 паахвяраваў. Ну і прашу вас дапамагчы мацеры-адзіночцы з 3 дзіцямі, которые не вельмі непроста з 3 дзіцямі ў эміграцыі. Уж паверце. Дапамагчы, значит, многодетнай мацеры насабіраць гэтую суму, каб адбіцца ад былых арендадателей. Дзякуй за ўвагу. Слава нацыі, жыве Беларусь. Дзякуй за дапамогу.